got a website, you need a system to manage your content. Drupal. If you want to build a web application, you gotta download Drupal. Прывітанне! Як пачаць перакладаць Drupal на беларускую мову? Перш за ўсё, трэба зарэгістравацца на сайце drupal.org. Тут пішам імя карыстальніка, свой e-mail, і абіраем краіну. Ствараем аккаунт. Далей пераходзім на паштовую скрыню, націскаем па спасылцы. І ўводзім пароль карыстальніка. Пацверджваем яго і захоўваем. Цяпер пераходзім на старонку лакалізацыі Drupal localize.drupal.org. Абіраем тут сваю мову і далучаемся да каманды перакладчыкаў на беларускую мову. Перад перакладам трэба азнаёміцца з важнай інфармацыяй на старонках. Як пачаць перакладаць і Drupal слоўнік. Пры перакладзе Drupal мы карыстаемся афіцыйным правапісам беларускай мовы. Не перакладаем назвы функцыяў, пераменных, тэгаў, токенаў, шаблонаў. Таксама не выкарыстоўваем прамы машынны пераклад. І не перакладаем назвы модулей. Модулі і пункты меню пішам з вялікай літары. Калі з'яўляюцца дадатковыя пытанні, то вырашаем іх у адпаведнай скайп-групе. Калі не ведаеце, як перакладаць спрэчнае ці незнаёмае слова, правярайце сябе з Drupal слоўнікам. Калі не знайшлі слова, то для даведкі трэба карыстацца наступнымі слоўнікамі. Калі слова спецыфічнае, то трэба яго абмеркаваць у скайп-групе і пасля запісаць у Drupal слоўнік пад адпаведнай літарай. Цяпер вы гатовы. Пераходзім на старонку перакладу. Уводзім модуль, які збіраемся лакалізаваць. Карыстаемся фільтрам і абіраем яшчэ не перакладзеныя радкі. Дадаем пераклад. Пасля перакладу радка ці старонкі цалкам не забывайцеся захоўваць працу. Спіс самых актыўных перакладчыкаў Drupal на беларускую мову можна ўбачыць на галоўнай старонцы суполкі. Зрабі і ты свой унёсак. Drupal.